Нягледзячы на дажджлівае надвор'е, на цэнтральнай плошчы Баранавічаў сабраліся сотні маленькіх і дарослых гараджан. Для многіх з іх карагод навагодніх падзей і мерапрыемстваў пачынаецца штогод менавіта з адкрыцця галоўнай гарадской ёлкі. І па традыцыі без прыгод ніколі не абыходзіцца. Вось і зараз запаліць агні ўдалося не адразу. То прыходзілася рамантаваць паламаныя гірлянды, то злыя ведзьмакі зашароўвалі і ўсыплялі ёлку. Але дабро, як заўсёды, пераадольвае ўсе перашкоды злых персанажаў. А на плошчы з'яўляецца самы доўгачаканы госць – Дзед Мароз, які, каб не спазніцца, выбраў даволі сучасны транспарт. Прыехаў ён не адзін, а ў суправаджэнні сваёй світы і, канешне, снягурачкі. Па ўсім бачна, у Баранавічах ім спадабалася. Видим, вы постарались на славу. Ёлка ваша пришлась нам по нраву. І вось кульмінацыя свята. Зялёная прыгажуня вось-вось зазіхаціць рознакаляровымі агеньчыкамі. Вместе, дружно, раз, два, три, ёлочка, гори! Песнямі, танцамі, цікавымі конкурсамі, мноствам казачных персанажаў, падарункаў і добрых пажаданняў. Менавіта такога свята і чакалі ўсе, хто прыйшоў на плошчу. Потрясающий праздник, несмотря на то, что погода не совсем радует, идет дождь, но так зажигательно. Наш город опять подготовился. Невообразимо прекраснейшая программа, дети счастливы, людей много, нам все очень нравится. Интересно детям, они очень интересно смотрят, будут, конечно, делиться впечатлениями со своими сверстниками. Очень все супер. Два внука приехали с Новогрудка елочку зажечь. Он уже в пятницу зажигал, но не успел сказать елочка зажги. Только слез было, а вот сейчас успел. Как настроение? Такія святы нават дарослых вяртаюць у дзяцінства, і кожны пачынае ў глыбіні душы чакаць падарункаў і цудаў ад Деда Мороза. Дорогие друзья, пусть новый 2018 год принесет вам счастье, удачу. Пускай у вас всегда будет отличное настроение. Пусть сказка зайдет в каждый дом. Обязательно верьте в чудеса, и все хорошее обязательно сбудется. І адно з цудаў, якога зараз чакаюць, напэўна, усе жыхары Брэшчыны, гэта каб нарэшце зіма стала па-сапраўднаму белай і снежнай. Алена Ракуцкая, Царана Страха, Юрий Цветов, телерадиокомпания «Брест».